Привітання, вось сёння прыблізна ў 7 гадзін мае дзверы былі зламаныя супрацоўнікамі АМАПа, якія не называліся, і мае кватэры здзейснілі пошук невядома якіх рэчаў яны спрабавалі знайсці. Вось, і вось што сталася ў кватэры. Вось, я быў у кайданах, бачыце мае рукі. Вось, я быў збіты. Бачыце мае ногі, не гэта ж нара вось тут. Вось мае рэбры, вось мой твар. І нічым не тлумачачы, мяне збілі, вось. Далі мне пратаколы, вось можаце іх бачыць пазней. Усё гэта будзе з копіямі, і вы зможаце іх бачыць. Вось Ульянікаў Яраслаў Анатольевіч, вось пратакол затрымання по непосредственному узниклому подозрению у створы. Вот. Короче, небыто я нечто зарабил в соответствии преступления. Пробачьте, я хвалюсь, бо я узбитый был. Вот. Але, ну, вот так выглядит кватера после всего этого. Вот. То бок, вы можете бачыць, што напярэдадні выбараў усе маладзёвыя нікітарухі, якія супярэчаць ідэалогіі, яны прасякаюцца і такім чынам здзейсніваецца ціск на людзей. Мяне адпусцілі дадому, таму што па факту нічога не даказана, але мне будуць цягаць і глядзець, што там я буду ім казаць. Так што, ну, будзем змагацца, каб перамагчы. Вось.